Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Паставы. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Горад Паставы на розных мапах. Вельмі цікавае пытанне, таму што Паставы яны сёння належаць да Віцебскай вобласці, але гістарычна яны заўсёды належалі да Віленшчыны. Яны былі ў складзе віленскага ваяводства, яны былі ў складзе Віленскай губерніі, зноў віленскага ваяводства ў міжваенны перыяд Маладзечынскай вобласці і ўрэшце рэшт увайшлі ў склад заходняй Віцебшчыны. Таму, канешне, гісторыя гэтага гораду такая пакручастая. Ён, як кажуць, знаходзіцца на мяжы Русі і Літвы. І бліжэй, канешне, да такога масіву, які называецца гістарычная Віленшчына. Галерэя вядомых асобаў горада. Калі казаць пра ягоную гісторыю, то Паставы вядомыя з пачатку 15 стагоддзя. Вось князь Вітаўт, вялікі князь літоўскі Вітаўт, ён перадаў гэты горад у ўладанне роду Зяновічаў. Зяновічы – гэта адзін з такіх вядомых пратэстанцкіх родаў. Крыштап Зяновіч, Юрый Зяновіч. Яны былі аднымі з тых, хто заснаваў кальвінскі збор у Смаргоне. Ну, відавочна, што вяліся кальвінскія набажэнствы і ў Паставах. І вось гэты род даў шэраг такіх знакамітых людзей пастаўскаму краю. Мікалай Багуслаў Зяновіч, які адбудаваў вось цэнтр Паставаў пачатку 17 стагоддзя. Ён, правда, у канцы жыцця перайшоў у каталіцызм, але на пачатку жыцця ён быў кальвіністам і нават скончыў Базельскі універсітэт. Нельга не ўзгадаць пра род Бяганскіх, род Пшаздзецкіх, але самыя знакамітыя ўладальнікі Паставаў – гэта, безумоўна, Тызенгаўзы. Антоній Тызенгаус і Канстанцін Тызенгаус. Дзякуючы Антонію Тызенгаузу Паставы набылі сённяшняе аблічча. Антоній Тызенгаус – гэта падскарбе Вялікага княства Літоўскага у 18 стагоддзі. У канцы яго ён зрабіў у Паставах такую мадэль рэформаў для ўсяго Вялікага княства Літоўскага. У тым сэнсе, што ён будаваў фабрыкі, заводы. Пачаў ён з таго, што збудаваў цагельню. Трэба было горад з драўлянага зрабіць мураваным. І вось пачала вырабляцца знакамітая пастаўская цэгла. Як гэта не дзіўна, ён заснаваў у Паставах персіярню, таму што мы звязваем звычайна персіярню са Слуцкам, слуцкія паясы і так далей. Ну і гэта праўда, але было таксама нешта падобнае і ў Паставах. Была папяровая мануфактура, пастаўская папера знакамітая і так далей. Вось больш за дзесятак розных прадпрыемстваў ён стварыў. І самы цэнтр ён забудаваў вось ад рынкавай плошчы і далей па горадзе вось з'явіліся мураваныя дамы. Да сённяшняга часу захавалася вось эта мураваная забудова. І ён зрабіў Паставы сваёй рэзідэнцыі. Вось была рэзідэнцыя палац Тызенгаузаў. Праўда, палац ён не скончыў, таму што ён пайшоў жыцця ў 1785 годзе. І ягоны унучаты пляменнік Канстанцін Тызенгаус, ён працягнуў гэту працу. Знакаміты арнітолог, знакаміты біёлог, удзельнік напалеонаўскіх войнаў, паўстання 1830-31 году. Ён дабудаваў гэты палац, стварыў там найважнейшы арніталагічны музей. Сёння там нават помнік яму стаіць, помнік Канстанціну Тызенгаузу з птушкамі. Ну і таксама адкрытая экспазіцыя. Таму, канешне, калі казаць пра самых знакамітых людзей, ну, напэўна, трэба вызначыць вось гэтых Антонія і Канстанціна Тызенгаузаў. Што скажаце пра рэлігійную палітру? Рэлігійная палітра, яна вельмі цікавая. Я ўжо казаў, што вось род Зяновічаў, гэта кальвінскі род, гэта праваслаўная царква ёсць касцёл святога Антонія Падуанскага, найпрыгажэйшы такі храм пачатку 20 стагоддзя, неаготыка. І, канешне, баптысцкая царква, царква прабуджэння. Ну, трэба сказаць, што ў Паставах ужо пачаліся служэнні іванскіх хрысціян-баптыстаў у 20-е гады мінулага стагоддзя 20-го. Таму ўжо 10 гадоў так вось бесперапыннае служэнне ёсць. Трэба сказаць пра габрэйскую супольнасць. Габрэйская супольнасць у мястэчках, у гарадах яна была значная паўсюль. Таму, ну, вось усе тры хрысціянскія канфесіі і юдэі.
Гістарычныя помнікі і музеі. Калі казаць пра гістарычныя помнікі, то я ўжо казаў, што самы знакаміты гэта палац Тызенгаузаў, ёсць помнік Тызенгаузу. І цікавы момант, што з 2014 году адкрыта экспазіцыя на тэрыторыі гэтага палацу, які сёння з'яўляецца будынкам раённай бальніцы, але там ёсць таксама адкрытая экспазіцыя, прысвечаная навуковым дасягненням Канстанціна Тызенгауза. Ёсць пастаўскі краязнаўчы музей, у якім можна таксама пазнаёміцца з гісторыяй пастаўскага краю. Трэба сказаць, што ёсць такая цікавая установа, як пастаўскі народны тэатр. Вось пры Доме культуры з драматычнага гуртка паступова на працягу 70 гадоў вось вырас такі пастаўскі народны тэатр. Можна глядзець ягоныя спектаклі. Нават народны чаму? Гэта было афіцыйнае званне, таму што вось спектакль Мікіта ў лапаць, які паставілі яшчэ ў савецкі час, ён меў вялізную папулярнасць. Ёсць вось знакаміты фестываль цымбалаў, цымбалістаў пастаўскіх і, канешне, вось пастаўскія млыны. Вось і адсюль назва нават, што стаіць на ставах, стаяць млыны, раней яны былі папяровыя, цяпер захавалася як такая вось музейная экспазіцыя. Помнік часоў вось савецка-польскай вайны, часоў Другой сусветнай вайны. Ёсць што паглядзець, ёсць што наведаць. Я думаю, трэба абавязкова прыгадаць пастаўскую краязнаўчую школу. Пастаўская краязнаўчая школа гэта самая моцная хіба што краязнаўчая школа, як мінімум на Віцебшчыне, а можа і адна з наймацнейшых ва ўсёй Беларусі. На чале вось вядомым краязнаўцам Ігорам Пракаповічам. У пастаўскіх школах ёсць такі падручнік па паставазнаўству. Спецыяльна там 36 параграфаў кожны тыдзень. Вучні ў паставах яны вывучаюць гісторыю гораду і гісторыю раёну. Ёсць спецыяльныя там шыткі ў іх, якія яны заносяць. Ёсць гурткі, безліч гурткоў у школах. Выходзяць пастаянна кніжкі і брашуры па вёсках пастаўшчыны. Гэта школа, яна дае прыклад усім іншым раёнам. Школа краязнаўства, да якой далучаецца моладзь. І таксама экспедыцыі па выяўленню цікавых момантаў па вёсках. Здаецца, там у вёсцы 3 хаты, а знаходзяць вось пастаўскія вучні, там вельмі цікавыя артэфакты. І апошні горад паставы сёння. Горад паставы сёння, вось гэта раённы цэнтр у Віцебскай вобласці, гэта турыстычны аб'ект, гэта частка такога вось кола беларускага паазер'я. І на сённяшні момант, безумоўна, паставы варта наведаць і варта натхніцца. Я кажу, што паставы гэта горад шчасця. Некаторыя кажуць, таму што там беларус адчувае сябе шчаслівым, бачачы гэтую прыгажосць. У 2026 годзе паставы невялікі і утульны горад Віцебшчыны стаў культурнай сталіцай Беларусі. Чаму? Паставы называюць музычнай сталіцай паазер'я. Гістарычны цэнтр пастаў уяўляе сабою унікальны для краіны турыстычны аб'ект. Калі б у мяне спыталі, дзе на зямлі ёсць шчасце, адказ – яно ёсць у паставах. Звычайна, гэтымі словамі пачынаюцца ўсе экскурсіі па горадзе, а павінны пачынацца па ўсіх гарадах Беларусі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!